Вітаем вас, сябры! Працягваем знаёмства з кнігай Міколы Маляўкі «Сядзіба або хата з матчынай душою». Валёнкі, буркі, чуні. Прыгожа глядзіць на назе скураны абутак, боты, туфлі, лёгкія летнія і зімовыя уцепленыя. Даўно звыклася з гарадскім абуткам і глыбінка, але вясковыя людзі не даюць ганьбы і валёнкам, зімоваму абутку, зваленай воўны. Зімы некалі былі снежныя, марозныя, і майстры шапавалы, як і кажушнікі, хадзілі па вёсках са сваім інструментам, хутка, як добрыя чарадзеі, абувалі дарослых і дзяцей. Воўну насцілалі на стале, на кавалку палатна, змочанага вадою. Потым палатно разам з воўну скручвалі ў трубку і канячылі рукамі, пакуль не ўтвараўся тонкі пласт. На гэты пласт зноў клалі воўну, накрывалі палатном і канячылі. Два пласты, злучаныя разам, аблівалі кіпеннем і ўшчыльнялі, раскочвалі і доўга цёрлі валком, рубчатай качалкаю. Выкроўвалі загатоўку, валёнка, насаджалі на драўляную калодку-балванку, каб надаць патрэбную форму. Потым валёнак сушылі ў печы, расчэсвалі жалезнай шчоткаю, апальвалі на ім ворс, кароткі начос зверху. І, калі ласка, абувай, насі абноўку, і нагам цёпла ў мароз, і абутак прыгожы, цешы вока неўзорнай аздобаю, а колерам воўны чорнай, белай ці шэрай. Буркі. Цёплы абутак падобны на валёнкі. Шылі буркі звычайна з сукна, шарсцяной або паўшарсцяной тканіны з гладкім ворсам. Ватная прыкладка палосамі праз роўны прамежак прашывалася моцнымі ніткамі, і гэта прошва глядзелася як адметны ўзор. У сырое надвор'е валёнкі і буркі знізу прамыкалі, і таму іх насілі з чунямі. Атрымліваўся такі зборны абутак. Заходзячы ў хату, чуні пакідалі ў сенцах або каля парога, каб не наслядзіць на чыстай падлозе. Чуні або бахілы, самаробныя, глыбокія, яны засцерагалі валёнкі і буркі ад вады, ад ліжнага снегу і гразі. Буркі, бывала, насілі і без галошаў. Чуні выйшлі з ужытку, а фабрычны абутак і сёння можна набыць у краме. І боты, і паўботы, і боцікі, і туфлі. З павагаю адносьцеся да культуры і спадчыны нашага народа.